Всем привет! Что происходит с белорусами внутри страны и за ее пределами? Как меняется их отношение к войне, к репрессиям, к союзу с Россией? Сегодня обсуждаем в совместном проекте Банка идей и Еврорадио «Беларусь-2030» с социологом Геннадием Коршуновым. Геннадий, мы вообще знаем, что происходит с белорусами внутри страны, за пределами страны? Вітаю, Ольга, вітаю, шановне господарство. Нешта знаем, зразумела, але сказаць, што мы ведаем на 100% даволі складана, таму што, як усе ведаюць, хто цікавіцца, рабіць такія паўнавартасныя даследаванні ў Беларусі становіцца ўсё больш і больш складана. Але даследаванні робяцца, зразумела, не ў тым маштабе, як хацелось бы, і нешта ведаем. Да, я вот социологический оптимист. Мне кажется, что в любом случае такие исследования, они нужны, важны. И все социологические скептики, которые говорят, ну кто вам в Беларуси ответит там, на вопрос про войну, или вы еще про смену власти спросите? Слушайте, ну, пытанне ж насамрэч сапраўды ў тым, пра што запытвацца, як запытвацца, да? Таму што часцяком запытваць у лоб яно не варта. Да? Ёсць такі вядомы парадокс Лап'ера, да, калі чалавек думае адно, гаворыць другое, а робіць увогуле па-трэцяму. Это нармальна. І як бы гэта вядомыя рэчы. Іх сацыёлагі ў даследаваннях улічваюць і пэўным чынам як бы абыходзяць. Это робіцца прафесійна і называецца словам аперацыяналізацыя, умоўна кажучы. Да? Таму ж калі нас цікавяць нейкія вялікія пытанні, адносна там каштоўнасцяў, адносна эканамічных установак, міграцыйных установках і так далей, то здаецца не адно пытанне, здаецца шэраг, там дзесятак, можа паўтары ці два. І ўжо з адказаў на гэтыя пытанні канструююцца пэўныя мадэлі, мадэлі паводзінаў, мадэлі мыслення. І ў гэтым сэнсе таксама можна запытвацца пра тое, што чалавек думае. Тут яшчэ пытанне, ці думае ён пра вось нейкую праблему менавіта ў тых словах, якія мы хочам даведацца, да, у нашых мадэлях. Таму асобная задача это перакласці, умоўна кажучы, тыя пытанні, якія ў нас у галаве, на тую мову, на мову паўсядзённасці, якую разумее чалавек. Прычым перакласці так, каб усе людзі з рознай адукацыяй, з розным жыццёвым досведам і так далей разумелі аднолькава. Вось. Это про тое, што чалавек думае, пасля глядзім, як ён думае, як ён гаворыць, што гаворыць, да? Таму што ёсць таксама асобныя метады, накіраваныя на атрыманне такой інфармацыі. Глыбіннае інтэрв'ю, там фокус-групы і гэтак далей, адкрытыя пытанні у колькасных даследаваннях. Ну і пасля задаюцца пытанні пра тое, што чалавек робіць. І тут ужо часцяком здаецца так, каб чалавеку было не страшна адказваць праўду і каб не было сэнса хлусіць. Да? Ну, таму што калі мы запытаемся, напрыклад, там, калі ты ездзіў апошнім разам на вакацыі, ці дзе там твои дзеці вучацца, а дзе б ты хацеў, каб яны вучыліся. І вось гэтага ўжо далей складаецца там стаўленне да іншых краін, геапалітычнай арыентацыі і так далей. Зразумела, што і лабавыя пытанні можна задаваць, але не заўсёды гэта працуе і не заўсёды гэта працуе менавіта ў Беларусі. Таму што не проста аўтарытарны рэжым, а жорсткі, вельмі жорсткі рэжым. Ну, при этом даже были исследования уже там прошлого года или недавнего прошлого, в общем, да, когда ценностные вещи, они видны, когда, к примеру, большинство белорусов хочет, чтобы дети, допустим, работали на предприятиях частной формы собственности или имели собственный бизнес, да? Да, да. І таму адна справа можна было б запытаць, да, умоўна кажучы, ты за ліберальную эканоміку альбо за больш кансерватыўны падыход. Затрудняюсь ответить было бы. О, это наш вариант, да, вельмі наш. Таму што словы ліберальныя і кансерватыўныя там падыходы кожны будзе разумець па-свойму і задумаецца і да, скаціцца у цяжка адказаць. Таму што вельмі добра вось лабавыя пытанні працуюць тады, калі ў грамадстве ёсць дыскусія. Да? Калі, умоўна кажучы, гэтыя словы вядомыя, зразумелы іх сэнс, і чалавек там плюс-мінус уключаны ў такую дыскусію,
за 2-3 гады там, як і так далей, ён ужо выпрацоўвае пэўнае стаўленне да іх. І тады лабавыя пытанні яны простыя, умоўна кажучы, да? Таму што чалавек з імі плюс-мінус сутыкаўся. Хаця б ён мае досвед мыслення ў гэтым напрамку. А калі мы задаем знянацку, и что? Человек просто может не ведать. Ему теоретически... это тоже показательно, если, допустим, на вопрос, поддерживаете ли вы войну, допустим, человек отвечает, затрудняюсь ответить, да? Ну, если бы он поддерживал, он бы смело, гордо, громко сказал «да». Ну, яно не так уж просто, але збольшага менавіта так, да? Таму што будзе ўсё роўна частка тых, невялікая, да? Асабліва з тымі, хто хутчэй прытрымліваецца іншага пункту гледжання, але будуць і тыя, хто каму як бы сорамна, да? Таму што яны ўсё роўна разумеюць, што гэта кепская рэч. І таму частка іх будзе таксама як бы хаваць сваю думку, але невялікая. Слушай, тоже не безнадежно получаются эти люди, если им стыдно. Людзі ўсе як бы тэарэтычна заслугоўваюць павагі і ўвагі. Безусловно. Іншая справа, што вельмі складана зараз складаная сітуацыя яшчэ ў тым, што няма магчымасці, каб розныя меркаванні агучваліся. Што ў нас, што ў Расіі і так далей, у любой аўтарытарнай краіне. І таму мне, напрыклад, вельмі складана прад'яўляць нейкія прэтэнзіі там арыентычнага кшталту, таму што людзі зусім у іншай сітуацыі. І як бы часцяком вось на гэты ўзровень рэфлексіі нейкага выбудовы нейкага стаўлення да таго, што крыху выходзіць за паўсядзённасць, людзі просто адмаўляюцца. І калі там дамінуючая тэндэнцыя вось там у стаўленні да вайны, як у твоім прыкладзе, яна такая, то ладно, хочаце наце, просто адстаньце. Да? Хаця, зноў жа, трэба сказаць, што гэта працуе не толькі ў аўтарытарных рэжымах, гэта працуе ў любой супольнасці. Таму што пра феномен так званай спіралі маўчання пісала нямецкая даследчыца Элізабет Нойман яшчэ там, мовно кажучи, у мінулым стагоддзі, там ось у 20-м. Нармальна ўжо была там, по-моему, у ФРГ была дэмакратычная краіна. Але ўсё роўна мы глядзім на тое, як да пэўнай тэмы праблемы ставіцца наша асяроддзе. І вылучацца з яго, як бы мы не вельмі хочам. І таму уплывае тое, як мы думаем, як думае большасць. Калі ёсць барацьба меркаванняў, тады зразумела, што мы можам глядзець большасць, але мы ўжо можам выпрацоўваць і сваё, да? Таму што мы ведаем, што ёсць і такія меркаванні, і такія. А калі няма такой вольнай прасторы для меркаванняў, і ўсё, людзі сапраўды звальваюцца, вось у гэта цяжка адказаць. Если вот так максимально широким мазком, как изменились ценности, приоритеты белорусов с 2020 года и там краткий прогноз на ближайшие несколько лет по ощущениям, по опросам? Ну, насамрэч, по базовым это каким-то вялікае вещам. Пытанне, таму што з каштоўнасцямі тут коротко сказаць даволі складана. Но але я паспрабую. Таму што калі зусім коротко, я б казаў, што пасля 2020 года трэба наше жыццё развіваць таксама як мінімум на 2 этапа. Да? Это 20-21 год і 22 і далей. Плюс, хутчэй за ўсё, зараз будзе пачынацца так расцягнуты пераход на нейкі новы этап. Што адносна тут хутчэй пра такія не тое каб каштоўнасці ў традыцыйным сэнсе, а пра такое каштоўнаснае ўспрыняцце свету. 20-21 год – это час рэвалюцыі. Я шчыра ўпэўнены, што хай гэта не ў паліталагічным сэнсе, але гэта была рэвалюцыя, якая цалкам змяніла самаасэнсаванне беларускага грамадства. Не толькі ўнутры, не толькі як мы сябе бачым, да? Але як іншыя нас бачаць, это таксама вельмі важна. Вось, змяніла ў бок нарастання таго, што можна назваць суб'ектнасць. Да? То бок людзі асэнсавалі сябе не проста ахвярамі, не проста пасіўнымі нейкімі аб'ектамі ўлады. Людзі асэнсавалі сябе як тыя, хто могуць хацець, могуць высоўваць свае патрабаванні,
могуць іх адстойваць. Таму што раней гэта калі было, это было так, умоўна кажучы, латэнтна, так у больш такім схаваным выглядзе між сабой, калі гарызантальныя сувязі былі, да, але яны такія, ну што такога, ну нармальнае жыццё, вось сюды не высоўваемся і ўсё. Вось 20-й год змяніў гэтую сітуацыю, а 21-й, зразумела, нас, ну ўжо і другая палова 20-го шарахнула рэпрэсіямі. Рэпрэсіі вельмі моцна як бы не то, як выбухнулі, а сістэматызаваліся і выйшлі на такі узровень сістэмнай контррэвалюцыі. Это 21 год. Калі вось гэта жаданне быць актыўнымі агентамі, яно пачало прыціскацца вельмі моцна, пачало хавацца пакрысе. 22 год, пачатак вайны, апошні такі яркі выбух пратэсту, пасля якога контррэвалюцыя яшчэ стала яшчэ больш падобнай на акупацыю. І ў каштоўнасным сэнсе вельмі моцны такі зрух адкат намеціўся ў тым сэнсе, што прадчуванне вайны яно ж ішло з канца 21 года, да? Але якое прадчуванне у тым сэнсе, што не, зразумела, гэтага не можа быць. Гэтага не можа быць ніколі, ну, не можа, да? Мы самі сябе ўпэўнівалі. І тут актывізавалася вось гэта старая, умоўна кажучы, калектыўная траўма вялікай айчыннай, ніколі ізноў, да? Таму што ў Беларусі ўсё роўна гэта значна больш моцная рэч, чым у той жа самай Расіі, таму што Беларусь, насельніцтва Беларусі некалькі гадоў было натуральна пад акупацыяй. Расія акупацыі ў такім выглядзе не ведала. Да, быў тыл, подзвіг тылу, фронт, гэтак далей, але у нас это натуральна добра вельмі уклінілася у громадскую свядомасць, так бы мовіць. Плюс... Именно поэтому у них вот это можем повторить, думаю, а у нас никогда... Я думаю, адзін са складнікаў, зразумела, таму што у іх это яшчэ вельмі моцна ўплецена у імперскі наратыў, які, да якога яшчэ дадаецца здрада захаду ў 90-е, як зараз гэта інтэрпрэтуецца, да? Таму што як бы хацелі як лепей, але нас падманулі, кінулі, а мы ўвогуле вялікая краіна, асобная цывілізацыя і так далей. Плюс да гэтага дадалося ў 20-м годзе вельмі добра гэта было бачна чаканне эканамічнага апакаліпсісу. З аднаго боку, беларусам не прывыкаць жыць у эканамічным апакаліпсісе, да, таму што ў нас ён перманентны, але там натуральна вось гэта чаканне вайны, якая ўсё роўна была звонку, яно падмацоўвалася чаканнем таго, што прыйдзе крах знаёмага жыцця, заробкаў, пенсій і гэтак далей. Вось гэта асаблівасць 22-го году, яна яшчэ у 23-м адчувалася. Але зараз я так назіраю, што вось гэты вайсковы, уплыў вайсковага чынніка, уплыў чакання апакаліпсісу, эканамічнага, ваеннага і так далей, ён пачынае пакрысе прытухаць, ён пачынае адыходзіць. Да? Таму што мы рабілі даследаванне, будзем прэзентаваць на пачатку лістапада, па-мойму, ну, частка з таго. Напрыклад, амаль у 2 разы адносна красавіка 22-го году знізілася засцярога вайны. Да? То бок хваляваліся вось так, а зараз ужо вось так. А на першае месца выходзяць усё роўна такія эканамічныя праблемы даволі традыцыйныя, выходзяць праблемы бяспекі, таму што з аднаго з боку людзі кажуць, што вельмі добра, што на вуліцы няма крыміналу, вельмі добра, што мы не ўвайшлі ў вайну, але на гэтым як бы пражыць даволі цяжка, таму давайте паглядзім, што ў нас там з коштамі, утрымлівае іх, не утрымлівае, што ў нас з заробкамі, гэтак далей. Плюс у 24-м годзе было файнае даследаванне у адным і адна з лічбаў, тое, што амаль палова кажуць, што ну насамрэч вельмі неспакойна, але не на вуліцы, а неспакойна ад нашай дзяржавы.
То бок дзяржава для свайго грамадства адчуваецца як пагроза. Но это нонсенс. Я ж кажу, в пэўным сэнсе, хаця зноў так не класічнае разуменне, я б казаў, што рэжым успрымаецца часткова, ну, прынамсі часткай грамадства, як акупацыйны. Наколькі гэта пасуе ці не пасуе для традыцыйнага навуковага разумення гэтага феномена. Вось, пра каштоўнасці што яшчэ можна казаць. Тут самае цікавае, як мне падаецца, у тым, што вось гэты выбух 20-го і чаканне апакаліпсісу 22-го это такія вельмі моцныя флуктуацыі, адна ўверх, умоўна кажучы, адна ўніз, на такім працяглым трендзе, які ідзе гадоў 30-40. Што гэта за тренд? Гэта тренд якраз такі нарошчвання, калі зусім адным словам, вось жаданне суб'ектывацыі, суб'ектнасці. То бок быць не проста пасіўным такім, як Карпенкоў, по-моему, сказаў, ці Краяў, паслушная ніва. Вельмі добры выраз. Я зразумеў, што ну, вось тут чалавек трапіў, хутчэй за ўсё не сам прыдумаў, хутчэй за ўсё это вось у іх такое разуменне сапраўды амаль што мемнае, як яны бачаць грамадства і грамадзян. А грамадства, натуральна, хоча быць не быдлам, не стадам, не вось гэтай нівай. Грамадства хоча быць грамадзянамі. То бок тыя, хто нясуць адказнасць за сябе. І это тренды, якія натуральна вымалёўваюцца, вбудоўваюцца, я б казаў, дзе-то, ну, калі зусім шырока, это з пасляваеннага часу, калі, па-першае, вельмі моцна ішла індустрыялізацыя, заводы, па-другое, урбанізацыя. Былі гады, калі Мінск па тэмпах росту гарадскога насельніцтва саступаў тока Мехіка. То бок неверагодныя тэмпы. Мы за гэта заплацілі якраз такі і беларускай мовай, мы заплацілі вось частковай стратай нацыянальнай свядомасці, але адбывалася вось гэта даволі некепска параўнальна, напрыклад, з тым жа самым Мехіка, дзе урбанізацыя ішла вялікімі тэмпамі, але без суправаджэння працэсамі індустрыялізацыі, то бок у людзей не было месца працы. У нас была, людзі ішлі на заводы і ростам адукацыі. Гэта таксама вельмі важна і даволі добры паказнік у тым сэнсе, што Акадэмій навук па Саюзу ў той час было такіх магутных фактычна 3. Ну, у России, правда, разгалінаваная, тому што і сібірскія там аддзяленне, піцерскае, ленінградскае. Вось, а так яшчэ была украінская, беларуская, і не кепская, да? Там больш за 30 інстытутаў былі, свае школы навуковыя і так далей. Але не столь важна. Тут важна тое, што вось гэтыя 3 працэсы, яны фактычна у супольнасці сваёй, яны выбудоўвалі базу для дэмакратызацыі. Прынамсі, для таго, каб людзі былі для гэтага гатовыя і гэтага чакалі, ждалі. Але вось у 90-х нам не вельмі пашанцавала. Там можна паразважаць чаму, таму што з аднаго боку бы не пашанцавала, з другога боку, пра гэта мы мала кажам, але тыя ж самыя першыя выбары, зразумела, можна іх разглядаць як папулістычную пабеду Лукашенка. З іншага боку, я пра гэта казаў бы больш, гэта можна і трэба разглядаць як тыя ж самыя пракідваючыя выбары Кебіча. Да? Чаму мы пра гэта не кажам? Ну, ладно. І вось гэтыя тренды урбанізацыі, індустрыялізацыі, яны цягнуліся. У 90-х яны пачалі пакрысе як бы выходзіць на плато і зніжацца ў тым сэнсе, таму што больш расці няма куды фактычна, да? У нулёвых, калі мы выйшлі на там 80 з капейкамі ўзровень гарадскога насельніцтва, чаму нашыя суседзі ўсе зайздросцюць? Таму што кажуць, адукаванае, кампетэнтнае, перспектыўнае насельніцтва і гэтак далей.
А тут у нулёвых пайшла, што нам таксама пашанцавала, інтэрнетызацыя, а пазней смартфанізацыя, да? Калі не проста мы маем дасяг да ўсяго, што хочаш, у кішэні, лёгка, хутка. І вось там закон таго, што, як кажуць, дзяржава вырашыла, што давайте укладземся ў сеціва, таму што гэта не толькі бізнес, нам на яго чхаць, гэта не толькі там дасяг да ведаў, гэтак далей нам тоже чхаць, это яшчэ гейміфікацыя. І моладзь засядзе ў сеціва, і яны не будуць хадзіць на вуліцы. Ось такі хітры ход, каб крыху прытушыць пратэсную актыўнасць. Ну, з аднаго пункту гледзячы, гэта як бы мела сэнс, таму што ось гэта зацягнутая ювенілізацыя, якая зараз характэрная для заходняга сусвету, гейміфікацыя сапраўды, інфантылізацыя, ну яно троху ёсць. Але тут мы як бы з усімі ў адным русле. З іншага боку, тыя, хто былі ўжо не дзеці ў той час, тыя, хто зараз сярэдняе пакаленне і крыху старэй, яны атрымалі выдатны інструмент і для вучобы, і для працы, і для самаарганізацыі. Не адразу, але я больш чым упэўнены, што вось тое, што мы убачылі ў 2020 годзе, яно натуральна выспявала гадоў 10-15 на інструментальным узроўні. І вось адна з ідэй, якую я так і не рэалізаваў, гэта зрабіць такі невялікі даследос. Ну, хаця б эсэ. Аб тым, што вось гэтая гарызантальная самаарганізацыя сеціўная, да, яна шмат у чым выбухнула з бацькоўскіх форумаў, якія былі адразу, можа, хто ведае, там на Тутбае быў агромны форум, да? На онлайнере еще больший. На онлайнере, а для бацькоў быў такое семейство Бай. Я не ведаю, там такое адчуванне, што там 1500 розных ветачак было, тэмаў, і вельмі файна было зараз вось рэтраспектыўна, разумею, што адразу мы там знаёміліся, пасля дзяліліся інфармацыяй, пасля пачаўся такі паступовы выхад у офлайн, да, калі, ну, мовна кажучы, кніжкі не проста перасылалі з пасылкамі альбо PDF-камі, вось папяровая. Там вось там у кагосьці дзеці выраслі з нейкіх рэчаў, на вось гэта. Там хтосьці аддае веласіпед. Пачало такое нейкае адразу знаёмства, а пасля супраца. І я ведаю некалькі праектаў, якія яшчэ да 20-го выбухнулі, адукацыйнага плану для дзяцей, менавіта з тых суполак, якія адразу вось былі форумы, пасля сацыяльнай сеткі, а пасля вось гэта выйшла ў онлайн. То бок мы вучыліся давяраць, знаёміцца і хутка рабіць нешта, да? Таму што, скажем, там у нулёвых прыкінуць, што за гадзіну-дзве зробіцца нейкі праект, абсалютна незнаёмымі людзьмі, якія там нехта закінуў ідэю, нехта падтрымаў, нехта дакінуў нейкіх рэсурсаў і пайшоў дзвіж. Это супер. І вось гэта таксама такая каштоўнасная змена, якая ў тым ліку фіксавалася і даследаваннямі. Можа, хто ведае, даследчыкі ведаюць, Лутвалюе сурвей, мировое даследаванне каштоўнасцяў, якое зафіксавала ось такі пэўны скачок, там, умоўна кажучы, з нулёвых да канца 10-х гадоў пераход, ну, эканамічна, зразумела, чыннік спрацаваў, пераход такі паступовы, не зусім ужо каб вось такі вялікі скачок, але пераход ад каштоўнасцяў выжывання да каштоўнасцяў самапраяўлення вось гэтай суб'ектывацыі, пра якую я кажу. І гэта, умоўна кажучы, такая не зусім вертыкальная, але ўзыходзячая лінія трэнду была доўгія гады. Пасля выбух 20-го, абвал 22-го году, таму што выжыванне зноў як бы з улікам вайны побач з межамі яно стало суперактуальным, але зараз
як мне падаецца, па ускосным момантам, па адказам на розныя пытанні ў розныя бакі, мне падаецца, што мы пачынаем выходзіць з гэтай ямы пакрысе. І я думаю, што мы будзем вяртацца да гэтых трендаў, якія працавалі апошнія дзесяцігоддзі, і да тых, што сфармаваліся дзякуючы паскорнай інтэрнетызацыі. Іншая справа, што пэўна, гэта адзінае, што я магу сказаць пра прагнозы да умоўнага 30-го года, таму што вялікія тренды, яны ствараюць умовы. Да? Яны падштурхоўваюць суб'ектаў, грамадства ў прыватнасці да нейкага, да развіцця ў пэўны бок. Але кан'юнктура нашага асяроддзя, яна можа уносіць супер такія форс-мажорныя змены. Смотри, ты говоришь, допустим, что этот длинный тренд образования, которое создало фактически основу для демократизации. Власть это пропустила в какой-то момент, да? Сейчас, мне кажется, сейчас она прям очень активно над этим работает. Да? Спасибо, мы поняли, мы работаем над этим. І я хочу сказаць, што пры ўсім тым, што мы кажам, што прапаганда суперкандовая, да? Што яна не выкшталцоная, што дзеці разумныя, і там інтэрнэт, і там мировая культура, што заўгодна. Я хочу сказаць, што ўсё ж такі па некаторым момантам бачна, што прапаганда працуе. Да? Таму што калі... Тут жа сэнс у тым, што прапаганда працуе не толькі у тым, пра што думаць. Яна яшчэ задае вектор. Таму і пра тое, што не кажацца ў школе, таму што ёсць пэўныя метадычкі, што там класныя кіраўнікі мусяць казаць. Таму што бацькі баяцца абмяркоўваць шчыра там досвед найноўшай гісторыі Беларусі, да? А можа і не ведаюць. Таму што у тэлебачанні вельмі такая чотенькая абмежаваная карцінка, пра што можна, пра што не можна казаць. Гэта абмяжоўвае магчымасці не толькі разумення свету, але і задае ўсё роўна паттерны, словы, якія мы выкарыстоўваем для асэнсавання таго, што ёсць. І на моладзі, якой зараз, умоўна кажучы, там 20-25, гэта працуе, таму што калі не абмяркоўваецца нешта, а там у школе нешта сказалі, там краем вуха па тэлебачанню пачуў, хоць чалавек не глядзіць тэлевізор, да? Але бабуля глядзіць, там нешта там пачуў, радыё там і гэтак далей. Гэта працуе, да? Таму што, напрыклад, было ў нас пытанне гэтым годам задавалі у адным з даследаванняў, інтарэсы якіх груп насельніцтва прадстаўляе, абараняе дзейсная ўлада. І, напрыклад, найбольшая доля сярод розных груп насельніцтва, хто адказаў, што ўлада абараняе уразлівыя групы, то бок пенсіянераў, моладзь не пенсіянеры, шматдзетных, моладзь не шматдзетная і гэтак далей. Большая частка, хто сказаў, што дзяржава абараняе гэтую, былі сярод моладзі. Дзеці не ведаюць. Там нешта казалі, значыцца, можа так. Таму што... То есть на личном опыте он этого знать не может? Не. І такія моманты часцяком яны прабіваюцца, і гэта бачна. Па-мойму, тое ж самае сярод асноўных задач. Я магу памыляцца, таму лічбы не скажу, но нешта кшталту, што пытанне бяспекі, як адна з галоўных задач дзяржавы, сярод усіх узроставых груп большасць, зараз правильно сфармулюю, найбольшая частка з усіх груп узроставых менавіта сярод моладзі была, хто на гэтую задачу звяртае ўвагу. А пра правы чалавека, напрыклад, моладзь, можа, і чула, але сярод задач дзяржавы яна яе гэтую тэму не бачыць. Это, хутчэй, сярэдні ўзрост. Таму прапаганда працуе. Мы не мусім ставіць да яе спагардай, што яны там непрафесійныя, бесталковыя, і мы
там дети разберутся. Працует, Ну, зато масштабные и с младенчества получают Система, монопольный доступ фактически. Да. Да. А как меняется отношение к соседям? И насколько тут влияет пропаганда? Тут таксама цікава і для ўлады даволі складана, таму што з аднаго боку у частцы грамадства ёсць досвед кантакту, непасрэднага кантакту з заходнімі краінамі. Таксама, я калі пачаў разбірацца, было даволі цікава, што Беларусь была адным з лідараў, па-мойму, сусветных па колькасці атрымання візаў на 1000 насельніцтва некалькі разоў і ў нулёвых, і ў дзесятых. Да? Мы мелі магчымасць паездзіць, паглядзець, павучыцца, парабіць бізнес і гэтак далей. Пасля таго ўжо як бы галаву сильно не задурыш, хто там загнівае і гэтак далей. Вось, зараз зразумела, што гэта абмежавана, гэтыя магчымасці, але базовая такая установка на плюс-мінус лагодная, нармалёвае, ураўнаважанае, як заўгодна можна сказаць, стаўленне да ўсіх суседзяў, яно захоўваецца. І ось апошняе, што я глядзеў, больш за плюс-мінус палова, умоўна кажучы, кажа, што мне нармальныя стасункі і да Літвы, і да Польшы. Ну, правда, это было даследаванне да вось гэтых вялікіх праблем з пераходамі, з закрыццём межаў і гэтак далей. Вось. А чаму я кажу, што не вельмі добрае для ўладаў, таму што таксама паказнік, да? Стаўленне да Расіі, умоўна кажучы, добрае, людзі казалі, што там адсоткаў 70 з нечым, але больш добра людзі ставяцца да Кітая, напрыклад. А вось так. Таму і гэта вельмі добры паказнік таго, што стаўленне да Расіі, яно вымушанае. Да, таму што это мы рабілі даследаванне, аналіз адказаў на адкрытыя пытанні, чаму ось людзі выбіраюць саюз Расіі. Таму што ад іх не аторвацца. А таму што мы вымушаныя, да, геаграфію мы не памяняем. І калі мы захочам ад Расіі адысці, будзе як ва Ўкраіне, будзе вайна. А вайну мы не хочам. І таму вось гэты абсалютна абстрактны спадзеў на Кітай, не то, каб спадзеў, гэта такое канструяванне замены Расіі. Натуральны пошук замены, як бы смешна гэта не гучала, таму што дзе мы кантактуем з кітайцамі? Што мы пра Кітай ведаем? Асабліва старэйшае пакаленне, калі кітайская падробка на Дынамо, не. Пасля нам пачалі казаць, слухай, это ўжо нармальны Кітай. Это ўжо фабричны, да. Все нормально. І таму вось стаўленне, калі падсумоўваць, я б казаў, што стаўленне да суседзяў збольшага плюс-мінус да ўсіх нармалёвае. Вельмі моцна на яго, насамрэч, я думаю, уплываюць сітуацыя на межах, не столькі санкцыі. Да? Хаця санкцыі грамадства не вельмі шануе. Вось, а сітуацыя на межах, тое, што ўплывае на паўсядзённыя штукі, да, асабліва з улікам таго, што ў кагосьці дзеці вучацца, у кагосьці бізнес, і проста выехаць, ну, это вельмі ускладняе жыццё простага чалавека, і вось гэта, хутчэй, я думаю, будзе ўплываць на стаўленне да суседзяў. А так, тэарэтычна, мы б хацелі сябраваць з усімі. Да, мы очень милые. Да, у нас такой антивоенный консенсус даже есть. Но при этом белорусы масштабно, прям очень масштабно работают на войну, на обход санкций. Я понимаю, что это другое. Но сохраняется этот антивоенный консенсус, и как люди себе объясняют то, что они работают на, допустим, предприятиях, которые находятся под санкциями, работают на войну? Ніяк не тлумачуць, я думаю. Таму што вайна – это абстракцыя для беларусаў зараз. Да? Ёсць моцная, про тое, што казалі, укаранёная ў грамадскай і масавай свядомасці устаноўка на тое, што вайна – гэта кепска. Вайны не мусіць быць, яе трэба скончваць як можна хутчэй, але это вось там. Я вось тут,
То есть я вот тут делаю корпус для снаряда и не задаю себе вопрос, что с ним происходит дальше. Я нават дальше. не корпус для снаряда раблю, я так разумею. Я раблю свою працу. Угу. Да? Вось ёсць задача, вось ёсць праца, вось ёсць грошы, там я кармлю сям'ю, вось маё жыццё. Вышэй я не выхожу. Таму што не тое, каб сам туды сышоў, не тое, каб загналі палкай па галаве, але і сам загналі палкай па галаве, зразумела, і сам адтуль не вылазіш, таму што а навошта яшчэ раз атрымліваць палкай па галаве. Да? І зноў жа, мне зараз вось высоўваць нейкія прэтэнзіі тым, хто працуе на такіх заводах. Тэарэтычна я мог, напрыклад, але я зараз не магу. Вось, таму што я думаю, што каб была магчымасць, добрая частка б сказаць, арівідэрчі. Вось самі тачыце свае баланкі, я пайду на завод, які супрацоўнічае там з Чэхіяй, з Польшай, Германіяй і гэтак далей. Як бы выбараў чалавека не вельмі шмат. Да? Не бізнесам заняцца самому там сысці куды, не ВПшнікі, нікуды. Тэарэтычна можна сказаць, так кідаю ўсё, бяры сям'ю, выязджай за мяжу. Як бы таксама не самое легкое выйсти, да? Для начала, как минимум, надо визу себе сделать. Даже на этом этапе уже море проблем. И... Да, тому як бы... Собственно, можно это собраться и выехать, но в Россию. И колькі так зрабіла, да. Мы не ведаем. Да. Да? Таму вялікае пытанне. Але калі казаць вось пра вайну і стаўленне, стаўленне вельмі простая, вайны не мусіць быць. Войскамі туды ўваходзіць ніякім чынам нельга. Калі казаць там пра астатнія рэчы, там, напрыклад, расійскія войскі на тэрыторыі Беларусь, калі супраць удзелу, зноў жа лічбы баюсь памыліцца, просто, кажучы, парадак, да? Сваімі войскамі не ўваходзіць, там, умоўна кажучы, там 5-10%, кажуць, трэба. А расійскія войскі пусціць там, 10-15, могуць сказаць, там, можа, 20. Не буду пра лічбы. Вось, калі чым больш абстрактныя такія, аддаленыя непасрэдна ад удзелу ў баявых дзеяннях рэчы, тым больш такое, ладно, хай будзе, да? Вось, а эканамічнае пытанне, як бы ўвогуле асобна. Вось вайна там, эканоміка тут. Все. Эканоміка, прамысловасць там робім. Выйду в субботу, поработаю, поточу болванку, премию получу. Магчыма, так, да. А что у нас происходит с диаспорой, которая очень масштабно начала формироваться, новая вот эта? Как у нее ощущения? З дыаспорай, як з грамадствам, вельмі складана казаць за ўсё, да? Таму што ўсё роўна тут хутчэй трэба казаць пра групы, з якіх складаецца. Тое ж самае, як зараз пра беларускае грамадства, агулам вельмі складана, толькі вось на ўзроўні нейкіх трэндаў, да? Таму што грамадства зараз палярызаванае, плюс добрая частка грамадства – это тое, што мы называем новая дыаспора. І з ёй вялікая праблема зразумець, што маецца на ўвазе, калі мы кажам дыаспора. Таму што, мовна кажучы, да 2020 года на сайце МЗС было напісана, што беларуская дыаспора патэнцыйна налічвае, па-моему, яны пісалі па 3,5 мільёны чалавек. Як лічыць? Таму што самі беларусы хутчэй лічылі, што як такой дыаспоры не было. Мы рабілі даследавання пра старую і новую дыаспору, і фармальна прадстаўнікі старай дыаспоры, то бок тыя, хто з'ехалі да 2020 года, яны больш казалі, што дыаспоры не было, чым тыя, хто з'ехалі пазней. Таму, да, можна казаць, што былі людзі, былі беларусы, было шмат, якія працавалі на вельмі розных пасадах, пачынаючы там, умоўна кажучы, хай ад прыбіральшчыц і заканчваючы там акадэмікамі. Але як феномен, які з'явіўся і асэнсаваў сябе, сваю моц,
Дыяспара з'явілася ў 2020 годзе. І тут таксама працуе той же самы вось гэты двухтактавы ход разумення, чым дыяспара з'яўляецца зараз. 20 год выбух, эксплозія, фармаванне, гонар за тое, што мы беларусы, да, як жартавалі, што некаторыя расіяны казалі, што яны беларусы, каб лягчэй з дзяўчынамі знаёміцца, таму што быць беларусам это быў гонар. 22 год не тое, каб зусім абрынуў такі вобраз беларускай дыаспоры, але паўплываў вельмі моцна. Не крытычна, не катастрафічна, але моцна. І трэба сказаць, што ў розных краінах па-рознаму. Таму што, напрыклад, умоўна кажучы, да Грузіі гэта не вельмі дакацілася на ўзроўні грамадства, але сітуацыя стала мяняцца, калі да ўлады прыйшла праўладная партыя, умоўна кажучы. І зараз беларуская дыаспора ў Грузіі вельмі моцна думае, як жыць далей. Своеасаблівае стаўленне і самаадчуванне дыяспоры ў Літве, таму што сітуацыя там вельмі такая спецыфічная. І дзякуючы таму, што рускамоўнае асяроддзе вельмі вялікае, і таму, што калі там у 23-м годзе, па-мойму, выбухнула вось гэтая эпідэмія пошуку літвіністаў. Вось у Літве з аднаго боку сітуацыя была, у Польшчы сітуацыя была адна з самых лагодных, таму што па выніках нашых даследаванняў беларусы казалі, што калі камунікуюць з палякамі, то ледзь не ў кожнага. Я магу крыху перабольшваць, але абапіраюся на словы рэспандэнтаў. Калі з палякамі камунікуюць, то там у добрай часткі палякаў альбо там бацькі, дзядулі, бабулі, там нейкія далёкія сваякі былі альбо з Беларусі, альбо там увогуле з Гарадзеншчыны дзе-то што-то вот это вот, што ў прынцыпе магчыма, да? Альбо добрыя вельмі сябрукі, альбо сам ездзіў, цікавасць была і гэтак далей. То бок такое добрае стаўленне. Калі ў літоўцаў такое хутчэй зверху ўніз да беларусаў, у грузінаў спецыфічная з пункту гледжання ўзросту, таму што моладзь хутчэй ведала пра беларускія пратэсты, і моладзь сама праеўрапейская таму падтрымка, а старэйшае пакаленне памятала Савецкі Саюз, і там, умоўна кажучы, хтосьці служыў у Беларусі, або беларусы служылі, таму такая супярэчлівы вобраз быў і стаўленне. А у палякаў зараз, я думаю, на ўзроўні грамадства мяняецца мала што, таму што хаця даследаванні, апытанні палякаў могуць паказваць, што беларусаў не вельмі паважаюць. Там у 24-м годзе, па-мому, такое было. Але на паўсядзённым узроўні, як я разумею, гэта не адбіваецца. Да? Там, прынамсі, нема вялікай такой тэндэнцыі, таму што калі тое, што я сутыкаюся з інфармацыяй, калі крычаць беларусу спердаляй, то, звычайна, пасля дадаюць ва ўкраіну. Да? Такі мікс атрымліваецца стаўленне да чужынцаў. Вось. І праз гэта самаадчуванне у розных краінах будзе рознае і будзе залежыць не толькі ад стаўлення грамадства, але ад таго, што робяць улады. І я думаю, што беларусы ў Польшчы учора сёння гэта вельмі добра адчулі праз тое, што новы закон адносна чужынцаў у Польшчы абмяркоўваецца. А калі казаць пра такі больш структурны стан дыяспоры, я б яго маляваў як такую сістэму канцэнтрычных колаў, дзе ў сярэдзіне вельмі матываваныя, такія загартаваныя актывісты, грамадская супольнасць, палітычная частка, і гэта тыя, хто матывуюць, арганізуюць, нешта робяць. Пасля актыўныя ўдзельнікі, да, гэта не толькі
яны хутчэй не арганізоўваюць, але яны прымаюць удзел амаль ва ўсім, што робіцца у культурніцкім плане, на ўзроўні розных хобі і гэтак далей. Пасля тыя, хто ўдзельнічае спарадычна, тыя, хто ўдзельнічае рэдка, і будзе ўсё роўна добрая частка тых, мы не ведаем колькі, каго называюць навукоўцы як спячая дыяспара. Да? То бок гэта тыя, хто займаюцца сваімі справамі. Мы часцяком кажам, што з'ехала актыўная частка, з'ехалі бізнесоўцы, навукоўцы, айцішнікі забяспечаныя. Але мы проста не ўяўляем, якая частка тых, хто з'ехала пасля 2020 года, зараз вымушана проста выжываць. Да? Таму што гэта пытанне здароўя, гэта пытанне мовы, гэта пытанне працы, і калі чалавек без падрыхтоўкі, без вялікай адукацыі, без магчымасцяў зарабляць праз інтэрнэт з'язджае, то пытанне выжывання, ён будзе вырашаць вельмі так цяжка. І якая вось доля тых, хто патэнцыйна мае рэсурсы, якія можна выстачаць не на выжыванне, а на, умоўна кажучы, грамадскую дзейнасць, і тых, хто цалкам засяроджаны на базовых патрэбах, вось гэта мы, на жаль, не можем докладно сказать. Есть еще самый наш сложный сосед в том плане, что отношения с ним сложные, это Украина. Как мы к ним, они к нам. То есть, как мы здесь к ним, это все понятно, и здесь они к нам вроде тоже ок, да, но есть еще белорусы в Беларуси, есть украинцы в Украине, для которых все белорусы соагрессоры. Вот как это меняется? Слухай, пытанне і само па сабе вельмі складанае, і яно будзе на розных узроўнях, ці, скажем так, паміж рознымі суб'ектамі яно будзе выбудоўвацца вельмі па-рознаму. Да? Таму што з аднаго боку, калі казаць пра сітуацыю ва ўкраіне, я ведаю, што частка, напрыклад, бізнесоўцаў, якія маглі з'ехаць даўно, атрымаць грамадзянства ўкраіны, але самі беларусы, яны не афішуюць, што яны беларусы, таму што баяцца страціць бізнес і гэтак далей. З другога боку, я ведаю, што вялікая колькасць беларусаў застаецца але таксама зноўку мы не ведаем колькі па лічбах, застаецца ва ўкраіне. Яны робяць сваю працу. Дарэчы, моя дачка зараз ва ўкраіне. Арина, привет. І да іх прэтэнзій фактычна няма. Я сам з'язджаў з Украіны не ў першыя дні пасля вайны, а паўгады прайшло, і не было ні аднаго прыкладу нейкага не проста кепскага, а такога непаважлівага стаўлення. Праўда, мне на лбу не напісана было, што я беларус, але я размаўляў па-беларуску. Іншая справа, што добрая частка могла палічыць, што это просто чалавек з Жытоміршчыны. Вось, але, факт застаецца фактам. Адзіная справа, што мне, по-моему, по итогу мне нават разблакавалі украінскі рахунак. Вось, это тое, што ва ўкраіне робіцца. Калі казаць пра тое, што робіцца у дыяспары, тут магу казаць за апорай на даследаванне за мяжой. Тут непроста, у тым сэнсе, што на паўсядзённым узроўні пытанняў фактычна няма. Да? Беларусы з украінцамі вырашаюць фактычна адны і тыя ж пытанні, выжываюць, дапамагаюць Украіне, падтрымліваюць адзін аднаго і гэтак далей. Калі падымацца крыху вышэй на ўзровень супольнасцяў, тут ужо пачынаюцца могуць з'яўляцца нейкія пытанні, але яны нівелююцца зноў жа за кошт міжасабовых сувязяў. Да? Людзі ведаюць адзін аднаго як асобы, ведаюць там пра каштоўнасныя рэчы і пытанняў няма. Это вось на ўзроўні супольнасцяў. Калі мы выходзім на ўзровень арганізацый, шчыра кажучы, у мяне нават пэўны час было такое адчуванне, што ва ўкраінцаў ёсць нейкая метадычка, не метадычка, але нейкая такая папера, якой прапісана, што з беларускімі арганізацыямі не супрацоўнічаць, бо будзе здрада. Я на нейкай канферэнцыі з украінцамі высказаў такую засцярогу, гіпотэзу,
Мне сказалі, што гэтага немагчыма быць, ніякой паперы няма. Вось. Ну, але асадачак ёсць. Ну, і на палітычным узроўні таксама ёсць пытанні, хаця, як мы бачым, апошнім часам, ну, неяк, пэўна, хутчэй за ўсё, нейкая палёгка намячаецца, да? Таму што Ціхановская перыядычна сустракаецца з Зеленскім. Адзінае, што як бы не ва ўкраіне, а на прасторах міжнародных розных імпрэз. Ну, тут як бы і украінцаў можна зразумець, да? Таму што пытанне, чым мы можам быць карысныя, ну, але вось так. Таму на міжасабовым узроўні пытанняў няма. Усё вырашаецца абсалютна спакойна. На ўзроўні супольнасцяў могуць быць пытанні, на ўзроўні арганізацый. Ну, хаця, зноў жа, тут ёсць нюансы, таму што, напрыклад, арганізацыі, якія займаюцца абаронай людзей, праваабаронцы, ЛГБТ-супольнасці, рэлігійныя супольнасці, там няма пытанняў. Яны паміж сабой супрацоўнічаюць. А калі крыху іншае, то там ужо ёсць, напрыклад, студэнцкія арганізацыі. Да? Калі там, скажем, беларуская супольнасць студэнтаў арганізуе, ну, умоўна кажучы, фестываль нейкі, да? То вельмі высокая верагоднасць, што украінскія арганізацыі ўсё ж такі не будуць прымаць удзел. Вось. Ну і палітычны ўзровень самы важны, пакуль без вялікіх зрухаў, але з лёгкім такім крэнам і спадзевам на тое, што ўсё ж такі нешта рухаецца ў добры бок. Да, ну и напоследок такой короткий, но масштабный вопрос. Сильную травму мы все-таки получили, оклемаемся мы? Ну, блин, это не на одну хвіліну і нават не на 5 пытанняў. Глядзіце, калектыўная траўма – гэта тое, што змяняе нашу свядомасць і хутчэй у такі не вельмі добры бок. Гэта абсалютна каласальная праўда, што мы атрымалі супер траўматычны досвед. Гэты досвед можа стаць траўмай, калі мы будзем хадзіць і ўсім казаць, якія мы бедныя, якія мы ахвяры, як мы пацярпелі, гэтак далей. Але гэта не адзінае выйсце. Калі мы атрымалі калектыўны траўматычны досвед, мы можам на яго базе вырасці. Мы можам яго перапрацаваць і стаць мацней. І вось тое даследаванне, якое мы вядзем 4 гады, паказвае, што актыўная частка, прынамсі, прадэмакратычнай супольнасці фактычна уся на 100% атрымала траўматычны досвед альбо фізічны, гвалт, катаванні свае ці сваёй сям'і, альбо бачылі гэта, альбо ведаюць пра гэта, да? І кажуць, што гэта немагчыма. Але мы вытрымалі, мы гэта неяк нясем. І тут хутчэй па класіфікацыі аднаго з навукоўцаў можна казаць, што беларусы хутчэй адчуваюць сябе героем і нацыю як героя, які пакуль не перамог. Так, часовая параза. Але гэта параза часовая. Да? Мы не зламаліся. І ў гэтым сэнсе вельмі цікава, што ёсць яшчэ такі даследчык Гілад Хіршбергер, які з калегамі распрацоўвае не вельмі такую вядомую тэму, як адчуваюць сябе групы, якія былі агрэсарам. І у адной з працы напісваюць 4 стратэгіі. Там розныя, пачынаючы ад таго, што нічога не было, альбо давайте перагарнем старонку і забудзем, альбо вы самі вінаватыя. Вось гэта тое, што робяць рэжым. То бок бачна, што сваю псіхалагічную траўму, якая цалкам змяніла іх свядомасць, яны атрымалі. Іншая справа, што гэта не тая траўма, як дзіда у бок, там маманту. Это траўма, якая змяніла свядомасць. І бачна, што вось калектыўны досвед траўматычны агромны ў нас, а траўму, дзе яны захраслі, атрымаў рэжым. Это вельмі цікава.
Мы сильные, мы справимся. Да, мы бульба, мы прорастем. Абсолютно. Спасибо, что были с нами. Это была программа из серии «Беларусь-2030» Банка идей совместно с Еврорадио. В студии был социолог Геннадий Коршунов и я, Ольга Лойко. Пока. Всем дякую.